Паважаныя выбаршчыкі, сёння 25 лютага 2024 года у Рэспубліцы Беларусь упершыню праводзіцца адзіны дзень галасавання. Адначасова выбіраюцца дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь 8-га склікання і дэпутаты мясцовых саветаў дэпутатаў 29-га склікання. У выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў маюць права ўдзельнічаць толькі грамадзяне Рэспублікі Беларусь. У выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў дэпутатаў маюць права ўдзельнічаць як грамадзяне Рэспублікі Беларусь, так і грамадзяне Расійскай Федэрацыі, якія пастаянна пражываюць у Беларусі. Галасаванне праводзіцца з 8 да 20 гадзін. Калі па стане здароўя або па другіх уважлівых прычынах выбаршчык не можа прыйсці ў памяшканне для галасавання, ён можа прагаласаваць дома. З просьбай аб арганізацыі галасавання па месцы знаходжання можна звярнуцца ва ўчастковую выбарчую камісію пісьмова або вусна да 18 гадзін.